Паважаныя слухачы, Круглянская цэнтральная бібліятэка прапануе вашай увазе аўдыёпадкаст «Ішоў мой край дарогамі вайны», у якім прагучаць вершы паэтаў-землякоў аб Вялікай Айчыннай вайне, выпуск першы. Я, Светлана Варапаева, нарадзілася ў вёсцы Бершты Шчучынскага раёна на Гродненшчыне. У Круглае пераехала ў 1990 годзе. З тых пор тут і жыву. Не сумуйце, што час незваротны. Вы ўсё, што хацелі, змаглі. Вы наш гонар, вы наша слава, ветэраны круглянскай зямлі. Баранілі зямлю ад навалы, уздымалі з разрухі зямлю. І вясёлкала хмахі паўсталі, і шапталі каханым «люблю». Нараджаліся дзеці, а потым і ўнукі прадоўжылі род. Ім умельства сваё перадалі, так мільгалі за годам год. Не сумуйце, што час незваротны, ад нашчадкаў павагу прымайце і на дужых руках натруджаных сваіх праўнукаў патрымайце. Не хавайце свае мазалі, зяюць што, як медалі яскрава. Ветэраны круглянскай зямлі, вы наш гонар, вы наша слава.